Привітання, дівчинки і хлопчики. Мав, а де Топа? Комп'ютер працює, а його нема. О, тут гульня йде. Зараз я криху погуляю. Ой-ой-очки, здається, я проіграла. Привітання усім! Салют. Ви поговорите без мяне, а я пакуль дагуляю. У мяне вялікія шансы перайсці на новый узровень. Прабач, Топачка, але шансы у цябе няма. З чаго гэта? З таго, што я проиграла. Что? Ой, не-не-не! Я только на некалькі хвілінак адлучыўся на кухню воды попить, а ты узяла да сапсавала мою гульню? Ну, Топочка, пробач, не злуйся, калі ласка. Я прийшла, комп'ютер на столі стаяў, за ім нікога не было, вось я і вирішила погуляць. Погуляла? Няўмека. О, гэта я няўмека. А хто ж яшчэ? Я цэлую гадзіну гэты ўзровень праходзіў. А вось калі мне засталіся лічаныя крокі, прыйшла ты і ўсё сапсавала. Да я не спецыяльна. Каму ад гэтага лягчэй? Падумаць толькі, улезці ў маю гульню без дазволу. Ведаеш што, Рыся? Ты мне больш не сяброўка. О, Топа, і ты з-за нейкай там гульні перастанеш са мной сябраваць? Ужо перастаў. Не хачу больш цябе ведаць. А ну, хадзі адсюль. Не пойду. У мяне тут акрамя цябе сябры ёсць. Пакуль ёсць, але я усім раскажу, якая ты. І сяброў у цябе не стане. Тоба так нельга. А так, як ты зрабіла, значыць, можна. Таксама нельга. Але я ж попросила прабачэння. А я табе не дараваў. Ой, ой, Што? ой-ой-ой. Ох. Рыся, не рабі выгляд, што табе дрэнна. Мне цябе не шкада. Топа, але мне сапраўды стала дрэнна. Нешта так голова разболелася. Ой. Не прыкідвайся. Усё роўна не дарую. Ею, я Рысю выратую я. Привітанне. Ой, так, маленькая, прыкладі да галавы холодны кампрэс і супакойся. Зараз стане лепш. Добрый вечер. Ой, дзякуй, косачка. Прывітанне, коска. Не дапамагай Рысі. Гэта яшчэ чаму? Я адчула, што Рыся сябе дрэнна адчувае і спецыяльна прыляцела. Дарэмна, бо яна падманвае. Падманваю! Так, Рыся, супакойся. Табе зараз лепш памаўчаць. А ты, Топа, чаму так дрэнна пра сяброўку гаворыш? Яна мне больш не сяброўка. Уяві сабе, коска. Я на хвілінку пакінуў тут камп'ютер, а яна прыйшла і маю гульню, прайграла. А, вось яно што. Так і было, Рмал. Таму, коска, табе сапраўды не трэба мяне шкадаваць. Яшчэ як трэба. Вядома, ты, Рыся, зрабіла няправільна. Што і патрабавалася даказаць. Але ты папрасіла прабачэння? Некалькі разоў. Я проста не паспела падумаць, калі стала гуляць. Мне шкада, што так адбылося. Хада ёй. А Топа накрычаў на мяне. Сказаў, што я няўмека. А хіба не так? Топа. А потым дадаў, што увогуле больш не хоча са мной сябраваць і што ўсім пра мой учынак раскажа, таму ў мяне больш сяброў не застанецца. Ёечкі. А потым у мяне голова моцна разбалелася. Не ведаю ад чаго.
Да от того, что тебе, Рыся, ударили топовые словы. Неправда! Мы не билися! А я так и не говорила, бойки у вас сапраўды не было. Кажу тебе, Топа, ты ударил Рысю крыўднымі словами. А хіба словами можна ударить? Яшчэ як, прычым гузакі ды драпіны загойваюцца хутчэй, чым раны, якія наносяць словы. Серьезно? Абсалютна. Вось сам успомні, Топа, калі ты каленку разаб'еш, колькі яна баліць? Ну, может, день? О, а крыўдныя словы могуць запомніцца на ўсё жыццё. Сапраўды, тое, што мне Топа сказаў, я надоўга запомню. Вось, гэтыя словы заселі ў тваёй галаве, таму яна і баліць. Я про гэта ніколі не думаў. А трэба б было. Вось ты, Топа, таксама час ад часу памыляешся і робіш штосьці не вельмі добрае. Так? Ну, з усімі бывае. Але потым просіш прабачэння і табе даруюць. Колькі разоў такое было? Не лічыў. Мол, значыць, калі б Топу не даравалі, ён бы дрэнна сябе адчуваў? Так гэта і працуе. Злымі словамі можна вельмі балюча раніць, а добрымі словамі вылечыць. Вось яно што. Рыся, ну прабач, што я раскрычаўся. Я зусім не хацеў, каб у цябе штосьці разбалелася. Топачка. І забудься, калі ласка, на тое, што я сказаў. Я быў няправы. Дзякуй, Топа. Цяпер увогуле пастараюся больш нікога ніколі не раніць злымі і крыўднымі словамі. Ага, і вы, сябры, не гаварыце тое, што можа раніць. Помніце, раны ад слоў вельмі балючыя. Топа, ты не хвалюйся. Я больш ніколі не буду прасіць у цябе пагуляць на камп'ютары. І прасіць не трэба. Я цябе запрашаю пагуляць разам. Мы зараз гэты ўзровень, хутенька пройдзем. А вось цяпер я бачу, што вы сябры. Рыся, голова не баліць? Дзякуй, не баліць. Ура! Дык што, гуляй! А ў мяне ёсць лепшая прапанова. Пагуляць вы можаце і заўтра. А зараз давайце ўсе разам паглядзім мультфільм. Давайте. Рыся, а табе зручна? Можа, подушку принесці? Усё выдатна, дзякуй, Топа. Давайте глядзець. А зараз, маленькія, час рыхтавацца да адпачынку. Бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі. А потым адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі рмаў. Да пабачэння, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай,
с нами засынай.